У Гомелі прайшлі першыя заняткі ў стартап-школе. Яе слухачамі сталі жыхары рэгіёна, якія маюць намер адкрыць уласны бізнес. Як выбраць перспектыўную бізнес-ідэю, колькі сродкаў неабходна для старта і якім чынам праверыць надзейнасць партнёра. Гэта толькі некаторыя тэмы, якія абмяркоўваюцца на занятках. Стартап-школа – новы некамерцыйны праект. Яго мэта – дапамагчы гамяльчанам рэалізаваць іх крэатыўныя бізнес-ідэі. Заняткі будуць праводзіць вядомыя бізнесмены. На сваіх прыкладах яны скажуць, як пачынаць уласную справу, пазбегнуць памылак і дасягнуць поспеху. Сярод арганізатараў школы – Цэнтр бізнес-адукацыі Беларускага гандлёва-эканамічнага ўніверсітэта і грамадскае аб'яднання «Таварыства садзейнічання інавацыйнаму бізнесу». Стартап-школе, па суці, могуць прынімаць участі любыя жылаючыя. Это могуць быць как студэнты любого из ўніверсітэта, это могуць быць как из людзі, которые работают по найму, но хацяць, например, адкрыць сваё дзела. Это могуць быць так уже і те, кто только-только начал уже запустил свой бизнес и хочет приобрести дополнительные практические инструменты к его реализации.